Кніга прарока Езекіеля, раздзел 48. І вось імёны пакаленняў. У межах поўначы, ідучы ў напрамку Геталона да ўваходу ў Эмат, Асарэнон, межы Дамаска да поўначы каля Эмата, будзе ад усходу аж да мора, атрымае Дан адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Дана ад усходу аж да мора атрымае Асэр адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Асэра ад усходу аж да мора атрымае Нефталі адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Нефталі ад уходу аж да мора атрымае Манаса адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Манасы ад усходу аж да мора атрымае Эфраім адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Эфраіма ад усходу аж да мора атрымае Рубен адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Рубена ад усходу аж да мора атрымае Юда адну частку ва ўласнасць. І каля мяжы Юды ад усходу аж да мора мае быць частка аддзеленая, шырынёю ў 25 000 прутоў і даўжынёю, як усе часткі, ад усходу аж да мора. І пасярэдзіне яе будзе знаходзіцца святыня. Частка, якую вы аддзеліце для Господа, будзе даўжынёю ў 25 000 прутоў і шырынёю ў 20 000 прутоў. Святая ж частка належаць будзе ім, святарам. На поўнач 25 000 прутоў і да мора шырынёю 10 000 прутоў, і на ўсход шырынёю 10 000 прутоў, і на поўдзень даўжынёю ў 25 000 прутоў. І святыня Господа будзе пасярэдзіне яе. Будзе яна пасвячоным святарам, нашчадкам Садока, якія спаўнялі мае службы і не блукалі, калі блукалі ізраэльцы, як блукалі левіты. І належаць ім будзе частка з асаблівай часткі зямлі, з святога святых, каля мяжы левітаў. Але і левітам падобна мае належаць частка, адпаведная межам святароў, даўжынёю ў 25 000 прутоў і шырынёю ў 10 000 прутоў, цалкам даўжынёю ў 25 000 і шырынёю ў 20 000 прутоў. І не будуць яны магчы з яе нічога прадаць, ані замяніць, ані не будуць магчы перанесці гэтую частку зямлі, бо была яна пасвячона Господу. А 5 000 прутоў, якія яшчэ застаюцца з шырыні ў 25 000 прутоў, не будуць святыя, а будуць служыць гораду як месца на жыллё і на пашы, і горад будзе пасярэдзіне гэтай тэрыторыі. І вось яго памеры. На бок паўночны 4500 прутоў, і на бок паўднёвы 4500 прутоў, і на бок усходні 4500 прутоў, і на бок заходні 4500 прутоў. А горад будзе мець пашы на 250 прутоў на поўнач, і на 250 прутоў на поўдзень, і на 250 прутоў на ўсход, і на 250 прутоў да мора. Тое ж, што застанецца на даўжыню ля святой часткі, будзе на 10 000 прутоў на ўсход і 10 000 прутоў на захад. Будзе яно ля святой часткі, і будуць плады яго на хлеб тым, хто служыць гораду. А будуць працаваць работнікі горада з усіх пакаленняў ізраільскіх. Уся частка будзе мець 25 000 прутоў даўжыні на 25 000 шырыні. Вазьміце святую частку разам з уласнасцю горада. А рэшта мае належаць валадару з абодвух бакоў святой часткі і уласнасці горада. Уздоўж тых 25 000 прутоў часткі аж да мяжы ўсходняй, але і з абшару да мора, уздоўж тых 25 000 прутоў аж да мяжы мора, адпаведна часткам пакаленняў, гэта будзе належаць валадару. І святая частка і свяцілішча святыні будуць пасярэдзіне яе. Яна будзе аддзеленая ад уласнасці левітаў і уласнасці горада сярод частак, што належаць валадару. Паміж мяжою Юды і мяжою Бэньяміна будзе знаходзіцца ўласнасць валадара. І рэшце пакаленняў ад усходу аж да захаду Бэньяміну адна частка, і каля мяжы Бэньяміна ад усходу аж да захаду адна частка Сімеону, і каля мяжы Сімеона ад усходу аж да захаду адна частка Ісахару, і каля мяжы Ісахара ад усходу аж да захаду адна частка Забулону, і каля мяжы Забулона ад усходу аж да мора адна частка Гаду, і каля мяжы Гада з боку паўднёвага на поўдзень будзе ісці мяжа ад Тамара аж да водаў Марыбы каля Кадэса, і ўздоўж ракі аж да вялікага мора. Гэта вось зямля, якую вы падзеліце жэрабем між пакаленнямі Ізраэля. І гэтыя вось часткі іх, кажа Господ Бог. І вось выхад з горада. З паўночнага боку, памер якога будзе 4500 прутоў, брамы горада будуць названыя паводле імёнаў пакаленняў Ізраэля.
3 брамы з паўночнага боку, 1 брама Рубена, 1 брама Юды, 1 брама Левія. І з усходняга боку на адлегласці 4500 прутоў 3 брамы. 1 брама Язэпа, 1 брама Беньяміна, 1 брама Дана. І з паўднёвага боку, памер якога будзе 4500 прутоў, 3 брамы. 1 брама Сімеона, 1 брама Ісахара, 1 брама Забулона. І з заходняга боку на адлегласці 4500 прутоў 3 брамы. 1 брама Гада, 1 брама Асера, 1 брама Нефталі. Наўкола горад мае 18 000 прутоў. І назва горада будзе з таго дня «Господ ёсць там».